У Польшчы расце беспрацоўе. Ці сапраўды ў гэтым вінаватыя мігранты? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы. З вамі зноў Максім і Кірыл, і мы абмяркоўваем, што з рынкам працы ў Польшчы і што рабіць мігрантам з усім гэтым. Ці мы сапраўды вінаватыя, а можа, наадварот, мы толькі дапамагаем. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод зроблена 10 дае зніжку 10%. Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам зроблена сырок у падарунак. Што, Кірыл, перад тым, як мы пачнем, давай запросім людзей на наш хуткі канцэрт. У такі-то дзень. 9 траўня мы ізноўку збіраемся ў стэнда-блокалі ў Варшаве на чарговую офлайн-сустрэчу з вамі, нашы дражэнькія глядачы і глядачкі. Калі ласка, прыходзьце, запрашайце сваіх знаёмых, сяброў, берыце свае сем'і. Будзем абмяркоўваць актуальныя і цікавыя тэмы польскай палітыкі. Ну і, канешне ж, мы, як заўсёды, адкажам на ўсе вашыя пытанні. Як заўсёды будзем жартаваць, таму ідзіце па спасылцы ў апісанні, набывайце квіткі і да сустрэчы 9 траўня. Атрымліваецца неяк так, што праз увесь, не ведаю, астатнія 2 тыдні, напэўна, выходзяць розныя новыя дадзеныя пра рынак працы ў Польшчы, пра ўплыў мігрантаў. І што атрымліваецца? У Польшчы расце беспрацоўе. Атрымліваецца, што захад сапраўды загнівае. Так, і долар вось-вось рухне. Так, сябры, апошнім часам, апошнія некалькі тыдняў выходзіць актуальная інфармацыя ад галоўнага статыстычнага ўправлення, то бок główny Urząd Statystyczny Rzeczypospolitej Polskiej, які паказваюць, што, о матка боска, у Польшчы расце беспрацоўе. І на фоне ўсяго гэтага, разам з тым, што мы знаходзімся ў рэжыме перад выбарчай кампаніі, палітыкаў, асабліва з правага боку, паўстала адно цікавае пытанне. У чым тут вінаватыя мігранты? Цягам апошніх парачкі тыдняў усе галоўныя актары на палітычнай сцэне з правага боку дазволілі сабе ўжо па некалькі выказванняў на гэты конт. Паміж імі нават, насамрэч, адбылася такая завочная палеміка. Вось і мы сёння вырашылі абмеркаваць гэтую важную тэму, паглядзець на тое, што прапануюць правыя палітыкі і што паказваюць сухія дадзеныя і даследаванні грамадскай думкі сярод палякаў. Дарэчы, ты не ведаеш пра гэта, але ў мяне ёсць пытанне. А дзе левыя палітыкі? Левыя палітыкі ў Сейме, у іх усё добра. Не, ну, проста яны, атрымліваецца, мы далей цізер будзем распавядаць, якія агулам варыянты прапануюць, што рабіць з працоўнымі мігрантамі ў Польшчы, але там не прапанавалі ад левых, быццам бы. Ну не, насамрэч нейкіх гучных... А партыя разам? Гучных прапановаў нават ад партыі разам я насамрэч не чуў вельмі выразныя прапановы пакуль што. Проста каб вы не пісалі ў каментары, што мы абмяркоўваем толькі правых і не абмяркоўваем левых, проста левыя, ну неяк так вось атрымліваецца. Яны менш актыўныя ў гэтай галіне. Менш актыўныя. Давай пачнем з выказванняў палітыкаў. Бо гэта самае... Окей, не. Потым мы верыфікуем гэта лічбамі проста, таму спачатку. Што кажуць палітыкі? Першы — Przemysław Czarnek, кандыдат ПіС на прэм'ера. Ну, кандыдат на кандыдата нават на прэм'еры. Нават патэнцыйны кандыдат на кандыдата на прэм'еры. Ну, але галоўнае лицо партыі зараз. Кандыдат з зорачкай. Так, Przemysław Czarnek адведзіў канал Zero. Ось тое самае даволі буйное СМІ, якое спрабуе пазіцыянаваць сябе як нейтральнае, насамрэч яно далёка не нейтральнае. Ось, але Макс з'яўляецца вялікім прыхільнікам канала Zero. Яны робяць, нармальна. Так, Przemysław Czarnek быў іх у гасцях, і, канешне ж, гэтую тэму таксама выцягнулі. Przemysława Czarnka запыталі, што ён думае вось наконт міграцыі і ці, на ягоную думку, варта заняцца пытаннем міграцыі не толькі нелегальнай, але таксама і легальнай. На што Przemysław Czarnek адказаў, што на ягоную думку з легальнай міграцыяй нічога зрабіць проста немагчыма. Ось, калі нехта хоча працаваць ці вучыцца, то няма ніякіх падстаў, каб чалавеку адмаўляць, і што ўвогуле мы, як палякі, павінны з гэтага цешыцца.
Вось і што ўвогуле гэта польскія прадпрымальнікі будуць вырашаць і маюць права на ягоную думку вырашаць, колькі мігрантаў яны ў Польшчы патрабуюць, бо як вядома польскім фірмам патрэбныя працоўныя рукі. З прымысловым чарнкам не вельмі згодны Кшыштаф Босак з канфедэрацыі. Насамрэч не толькі Кшыштаф Босак. Я па шчырасці чытаў меркаванне нават каментарыяту такога, скажем так, даволі цэнтровага, якія таксама так з крывой усмешкай глядзелі на выказванне Przemysława Czarnka, бо Przemysław Czarnek літаральна спрабуе ўсядзець на 2 стулах адначасова. То бок Хто не спрабуе, давай так. піс сапраўды ў дадзены момант праходзіць нейкую такую трансфармацыю і знаходзіцца ў рэжыме такіх пошукаў сябе. Яны ўсё ніяк не могуць знайсці нейкую новую Пра гэта ўласную яшчэ сцежку. паразмаўляем пазней. Мы пра гэта яшчэ паразмаўляем. Так вось, і даслоўна праз пару дзён пасля Przemysława Czarnka студыю каналу Зэра наведаў Кшыштаф Босак, адзін з 2 лідараў канфедэрацыі, так то бок лідар руху народовага, так званых нацыяналістаў. І яго вядучы, дарэчы, гэта не было пытанне ад вядучага, гэта было таксама пытанне ад гледача. Глядач, які спытаўся адносна ягонага стаўлення да пытання міграцыі і таксама, што нібыта Przemysław Czarnek у нейкім сваім выказванні раней сказаў, што калі яны прыйдуць да ўлады разам, напрыклад, з правам і справядлівасцю, то скарацяць міграцыю на 90%. На што Кшыштаф Босак сказаў, што, па-першае, яго неправільна зацытавалі. Кшыштаф Босак агулам ён вельмі разважлівы ў сваіх выказваннях, ён заўсёды думае спачатку, а пасля кажа, у адрозненне ад шматлікіх іншых палітыкаў. І ён сказаў, што так, ён ніколі ў жыцці не сказаў бы, не даў бы канкрэтную лічбу. Дарэчы, падаванне канкрэтных лічбаў гэта грэх Дональда Туска. Ён любіць сказаць, што роўна праз 2 тыдні будзе такі закон, ці што паліва будзе па 5 злотых 19 грошай. Гэта вельмі лёгка. 100 канкрэтаў. Таксама вельмі найвыразнейшы прыклад. Гэтым проста вельмі лёгка гуляцца, так, калі чалавеку пасля даеш прыклад, ты казаў, дзе. Дык вось, Кшыштаф Босак сказаў, што агулам ягоны падыход такі, што ў дадзены момант расце беспрацоўе ў Польшчы, да чаго мы яшчэ вернемся праз пару хвілін, і што ўвогуле у сувязі з гэтым нават у Варшаве, ён сказаў, і ў падваршавскіх паветах расце беспрацоўе, то бок палякі застаюцца без працы. Мігранты крадуць палякам працу з-пад носа. І што трэба ўвогуле зачыніць рынак працы для мігрантаў. Ён не ўдаваўся ў падрабязнасцям, то бок ён не разгарнуў больш гэтую тэму, якім чынам ён мае намер зачыніць рынак працы, ці то будзе ўвогуле забарона на ўезд у Польшчу для людзей з-па-за Еўрапейскага Саюза, ці як гэта будзе выглядаць, пакуль не ясна. Але агулам ён сказаў, што на ягоную думку, па-першае, трэба выразна абмежаваць поток міграцыі з краін, перадусім з-па-за Еўрапейскага Саюза і перадусім з краін далёкіх культурна. Так, то бок гэта, вядома, краіна, напрыклад, я так думаю, Афрыка, Азія і іншыя краіны. Не Беларусь і не Украіна. Не Беларусь і не Украіна. Дарэчы, у гэтым канфедэрацыя даволі паслядоўная, яны звычайна падкрэсліваюць, што для іх гаворка ідзе, калі гаворка ідзе нават пра легальную міграцыю, то перадусім пра мігрантаў з далёкіх краін, з іншых культурных колаў, з іншым культурным кодам. Пры гэтым, напрыклад, тэма беларусаў з іх вуснаў увогуле ніколі не гучала. Я нават сапраўды ані разу не магу сабе ўзгадаць, каб яны казалі наўпрост пра беларусаў. Нават пра украінцаў даволі рэдка, насамрэч. Перасталі. Раней казалі. Окей, яго сябра па партыі Славімір Менцэн. Славімір Менцэн таксама падключыўся да гэтай палемікі на адной з сустрэч з электаратам, якая адбывалася там таксама недзе ў Польшчы. Яго спыталі, адзін з гледачоў, адзін з слухачоў, які быў у натоўпе, спытаўся, што, на ягоную думку, трэба рабіць з легальнай міграцыяй. І Кшыштаф Босак. Славімір Менцэн сказаў, што так, што, на ягоную думку, праблема, напрыклад, у краінах Заходняй Еўропы, яна не ў нелегальнай міграцыі,
яна ў міграцыі легальнай. Бо шматлікія тыя людзі, якія, напрыклад, на думку канфедэрацыі ствараюць праблемы ў краінах заходняй Еўропы, гэта ўсё мігранты легальныя, якія прыехалі такім ці іншым чынам у краіну, легалізавалі свой побыт, ну і цяпер там знаходзяцца, працуюць, не працуюць, сядзяць на пасобіях ці яшчэ нешта так. І што на ягоную думку таксама, ён гэта падкрэсліў, трэба змагацца таксама з міграцыяй легальнай, але з краін з іншых культурных колаў. То бок, ізноўку, не Украіна, не Беларусь. Апошняе тут цікавы парадокс. Калі кажуць пра мігрантаў і, калі не любяць мігрантаў, кажуць, што яны не патрэбныя, звычайна кажуць, што, па-першае, мігранты забіраюць працу ў прэцэнтнага поляк, а другое, што мігранты пры гэтым не працуюць і сядзяць на сацыяле. Так, гэта увогуле тая супярэчлівасць, якую проста цяжка зразумець, бо адначасова ад тых жа ад тых жа самых людзей чуць гэтыя два аргументы. Яны часам нават у адным сказе. Што мігранты крадуць у нас працу, забіраюць у нас працу, мы застаемся беспрацоўнымі, і пры гэтым мігранты сядзяць на пасобіях і за пасобі купляюць сабе кватэры. Ты ведаеш, я толькі зараз падумаў, што гэта вполне лагічна. Ведаеш чаму? Гэта аргумент у той, што нам не патрэбныя мігранты. Бо яны ці забіраюць працу, ці сядзяць на пасобіях. І так дрэнна, і так дрэнна. Всё склалася. Пайду запісвацца ў канфедэрацыю, калі атрымаю пашпарт. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. Сыркі пансерык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Давай цяпер ад слова палітыкаў, бо зразумела, што палітыка гэта палітыка, нармальныя людзі гэта нармальныя людзі. Пераходзіць да лічбаў. Што з беспрацоўем у Польшчы? Ці сапраўды ўсё так пагаршаецца? Сапраўды беспрацоўе крыху расце. Згодна з апошнімі дадзенымі 6,1. Гэта дадзеныя польскіх ужандаў, польскай статыстыкі, прабачце. 955 тысяч чалавек афіцыйна зарэгістраваны ў дадзеным беспрацоўнымі. Але калі мы пачытаем тое, што пішуць фінансавыя аналітыкі, эксперты па рынку працы, то мы пабачым, што у гэтага ёсць некалькі прычын. І гэта далёка не мігранты. Перадусім, на што варта звярнуць увагу. У 2025 годзе змянілася заканадаўства, якое датычыцца рэгістрацыі беспрацоўных людзей в ужантах працы. Там змянілася некалькі дробязяў, але гэта важныя дробязі. Па-першае, цяпер лягчэй зарэгістравацца беспрацоўным. Першая прычына, першы чыннік. Другі фактар – гэта тое, што ужантам працы цяжэй скрэсліць беспрацоўнага са спісу. Раней, напрыклад, яны даволі ахвоча гэта рабілі, бо калі чалавека скрэсліваюць са спіса беспрацоўных, ён губляе бенефіты сацыяльныя. Як, напрыклад, пасобе або беспрацоўе ці, напрыклад, доступ да медыцыны, бо ужант працы гарантуе зарэгістраваным беспрацоўным доступ да лекара. Аплочваецца страхоўка дзяржаўная. Гэта ўжо першыя два чыннікі, якія паўплывалі на тое, што крыху больш людзей у адным моманце зарэгістраваныя як беспрацоўныя. Гэта такі першы фактар, які падкрэсліваюць амаль што ўсе. І агулам, разумею, сітуацыя, все мы бачым, што сітуацыя ў свеце таксама пагаршаецца, што эканоміка складанасці, усякія войны вакол. І другі фактар, які называецца кан'юнктура. Кан'юнктура пагоршылася. Па-першае, можам падзякаваць Дональду Фрэдавічу Трампу,
Вось за ягоную вельмі разважную і разумную палітыку на свеце, якая прыводзіць да, па-першае, фінансавай нестабільнасці, вось, па-другое, да таго, што гандаль міжнародны таксама прасядае. Вось, вялікія карпорацыі адчуваюць сябе неўпэўнена, менш упэўнена, чым раней, скажем так. Бо жангляванне ўвесь час, напрыклад, тарыфамі, увядзенне, касаванне тарыфаў, гучныя заявы пра тое, што тут ці там будзе новая вайна, там ці захопім гэты востраў, ці той. Вось, вайна ўжо актыўная, так, у Іране. Усё гэта прыводзіць да таго, што многія фірмы, па-першае, абмяжоўваюць, напрыклад, свае інвестыцыі. Інвестыцыі ў развіццё сваіх фірм, напрыклад, ці зачыняюць некаторыя прадпрыемствы, абмяжоўваючы рызыка, так, якое яны маглі б панесці ў тым выпадку таго ці іншага крызісу. Ёсць таксама яшчэ адзін фактар, гэта унутрыпольскі фактар. Узрост коштаў вытворчасці для шматлікіх фірм. Польшча — гэта краіна, дзе, здаецца, калі не памыляюся, найвышэйшыя кошты электрычнай энергіі ў дадзены момант. Вось, у гэтага, дарэчы, ёсць вельмі шмат прычын, мы не будзем у гэта паглыбляцца, але, скажем так, можам падзякаваць некалькім урадам адначасова, вось, якія былі на працягу апошніх 20 гадоў. Вось, пытаннічкі ёсць да ўсіх. Пры гэтым пытаннічкі вельмі сур'ёзныя. Таксама, напрыклад, тое, што гэта, канечне ж, файна, што польскае грамадства багацее. Людзі зарабляюць усё больш і больш. Але некаторыя фірмы абапіралі сваю вытворчасць у Польшчы на тым, што гэта была краіна з таннай працоўнай сілы. Вось, гэта змяняецца. І тут ці там можна пачуць, вось, калі, дарэчы, падпісацца на нейкія парталы, якія займаюцца менавіта вось пытаннямі бізнесу, то бачна, што рэгулярна з'яўляецца інфармацыя пра тое, што тая ці іншая фірма з'язджае з Польшчы і пераносіць сваю вытворчасць, напрыклад, у Румынію. Вось, ці ў Балгарыю. Вось вам два прыклады краін, якія значна таннейшыя ў гэтым плане, аніжэлі Польшча. Ці Балканы, напрыклад. На Балканах таксама можна шмат чаго зрабіць за значна меншыя кошты. Вось, усё гэта накладваецца на тое, што так, фактычна, беспрацоўе крыху расце, але гэта не тое, каб была нейкая лавіна. Гэта такая лёгкая карэкта ўверх. Ось, вялікага ўзросту беспрацоўя дагэтуль няма. Ось, але, канешне ж, апазіцыйныя палітыкі, на то яны апазіцыйныя палітыкі, каб выкарыстоўваць усе спосабы палітычнай барацьбы з дзейным урадам. Але, канешне, тут таксама не абыходзіцца без маніпуляцыі, бо казаць пра нейкі неверагодны ўзрост беспрацоўя і пра тое, што ў гэтым вінаватыя нейкія мігранты, гэта, прабачце, таксама нацягванне саглы на глобус і пры гэтым вельмі выразнае. Вось давай пацвердзім гэта лічбамі. Што паказвае статыстыка? Мігранты ўсё ж такі цянуць дзенюшку з бюджэту ці прыносяць? Я, дарэчы, вось сёння, перад тым, як мы запісвалі, я адкапаў цікавы матэрыял, правда, яго вельмі цяжка чытаць. Гэта эканамічны аналіз ад школы głównej handlowej. Галоўны вывад, да якіх прыйшлі навукоўцы школы głównej handlowej у Варшаве, што нетта мігранты адназначна карысныя для польскай дзяржавы. Вось, мігранты вельмі актыўныя прафесійна, дарэчы, гэта пацвярджаецца і тымі рапартамі Нацбанка, якія мы рэгулярна штогод так абмяркоўваем у нашым падкасце, вось, якія з'яўляюцца проста выдатнейшай крыніцай інфармацыі пра украінцаў і беларусаў. Дарэчы, вельмі файна, што беларусы — это адзінае месца, дзе беларусы як асобныя групы разглядаюцца, там пра нас помняць, і дзякуем за гэта. Мігранты вельмі актыўныя прафесійна, мігранты менш карыстаюцца, дарэчы, рознымі сацыяльнымі бенефітамі, тыпу аля беспрацоўя ці нешта, пасобе па беспрацоўі ці нешта такое. Вось, мігранты вельмі актыўна займаюцца бізнесам, і агулам вось гэтыя паказчыкі, такія як, напрыклад, прафесійная актыўнасць і актыўнасць у сферы бізнесу, яны вышэйшыя, чым у сярэднім сярод палякаў. Таму казаць пра тое, што мігранты — гэта нейкі баласт, які вісіць на шыі ў польскай дзяржавы і цягне нейкія грошы з бюджэту, гэта, прабачце, неправда. Ці прынамсі маніпуляцыя. І я нават вкіну такое. Прыклад Германіі. Можна, конечно, шмат казаць, што ў Германіі ўсё вельмі дрэнна з мігрантамі, што яны там все сядзяць на сацыяле, але давайце так, дзяржава — гэта механізм, які ўсё ж такі таксама лічыць кошты.
Канешне. І калі- Немцы дакладна ўмеюць лічыць. Калі б не схадзілася, нікога б не пускалі. Таму мігранты як бы дакладаюць в эканоміку. Окей, і яшчэ вось такой, дарэчы, цікавы момант, як даследаванне новае, якое мы пабачылі, і яно, калі шчыра, мяне здзівіла. Бо маё было адчуванне, што калі палітыкі нешта кажуць, то яны неяк абапіраюцца на нейкія меркаванні людзей, статыстыку, Хто аналітыку. табе такое сказаў? Мы живем у эпоху популізму. Ну, Палітыкі выдумляюць на хаду. Зразумела. Ось, больше сваіх. Я табе скажу, я ведаеш такі партал Дэмагог? Ось, там ёсць парачка палітыкаў канфедэрацыі, у якіх просто 100% фаўш. Ось, 100%. Няма аніводнага выказвання, якое было б праўдай. Давай Ось, дадзім кантэкст, што Дэмагог — гэта партал, які спраўджвае, што Факт-чекінг. кажуць палітыкі, так, робіць факт-чек. І ўсё ж такі. І што аказалася? Што палякі добра ставяцца да мігрантаў, якія працуюць у Польшчы. Так, выйшла даследаванне, дарэчы, яго робіць таксама штогод. Ось, і для вас добрыя навіны, сябры. Палякі нас любяць. Ось, Нас мігрантаў. нас мігрантаў, вось, і беларусаў таксама, бо там пыталіся таксама пра беларусаў. Карацей, на пытанне, як палякі ставяцца да мігрантаў з Украіны і Беларусі, якія працуюць, і ўвогуле ці сутыкаліся палякі з такімі людзьмі ў сваёй працы, агулам 33, здаецца, адсоткі сказалі, што ставяцца добра, і 46, што ставяцца нейтральна. Агулам лічба, што 79% 79% пазітыўна або нейтральна. Так, пазітыўна альбо нейтральна. Пры гэтым для сябе вот адразу пазначу, што стасунак нейтральна я лічу сапраўды добрым. Ось, бо я не вымагаю ад людзей навокал, каб яны мяне ўсе любілі. Я, прабачце, не банкнотаў $100, каб мяне ўсе любілі навокал. Ось. Але нейтральны стасунак — гэта сапраўды вельмі пазітыўна. І што важна, за апошні год пазітыўнае плюс нейтральнае стаўленне вырасла на 8%. 8%, так, і гэта сапраўды шмат. Ось, было 71, а цяпер 79. Ось, і агулам аналітыкі, якія рабілі гэта даследаванне, яны падкрэсліваюць, што расце колькасць людзей, якія вось з беларусамі і украінцамі сутыкаліся ў працы, напрыклад, так. Ось, гэта ў чарговы раз пацвярджае, што ось гэтыя дрэнныя стасункі не часта бяруцца з неведзы вось нейкай такой, так. Ось, людзі проста насамрэч ніколі ў жыцці нават і не бачылі гэтых мігрантаў, альбо не мелі з німі нейкіх там больш доўгіх адносін, больш доўгай размовы, напрыклад, хаця ж бы. Ці не разумелі, што меюць. Ці не разумелі таксама. Вось, і калі чалавек чагосьці не ведае, ён гэтага пужаецца. Ось, так насамрэч вельмі часта выглядае. Дастаткова пазнаёміцца, ось, пабыць суседзямі ці калегамі ў працы, і стасунак пачынае змяняцца. Канешне, не ва ўсіх. У часткі людзей так ці інакш будуць нейкія свае там прычыны, ось, свае страхі ці свае там ксенафабічныя Проста мы розныя. Проста мы розныя. Так, ось, здараецца. На маю думку, гэта, прынамсі, на дадзены момант пацвярджае, што з часам гэта сітуацыя будзе супакойвацца. Канешне, пры ўмове, што палітыкі не будуць гэта штучна падаграваць. Ну і важны яшчэ момант, што пра вось бізнес-актыўнасць. Беларусы на 3-м месцы па колькасці бізнесу. Так, агулам, калі гаворка пра бізнес, пра адкрыццё новых фірм, так, беларусы захаваліся на 3-м месцы, там, здаецца, быў у стасунку да мінулага года нейкі спадак, але так беларусы захоўваюць 3-е месца па колькасці фірм у Польшчы. 7 000, здаецца, крыху больш за 7 000 фірм, гэта фірмы з беларускім капіталам, дзе, прынамсі, адзін з людзей, якія вядуць гэтую фірму, з'яўляецца грамадзянінам Беларусі. Так, ну і агулам тое, што ты рэгулярна паўтаряеш, што сярод беларусаў шмат высококваліфікаваных, не такіх, як я, высококваліфікаваных спецыялістаў. Вось, і што гэтыя людзі таксама актыўныя эканамічна, і гэтыя людзі таксама набываюць жытло.
Дарэчы, калі вы хочаце набыць сабе жытло ў Польшчы, канкрэтна ў Варшаве ці ў іншых гарадах, звяртайцеся да нашых сяброў з кампаніі Pro Company. Гэта агенцтва нерухомасці дапаможа зусім, дапаможа знайсці жытло і дапаможа знайсці іпатэку, узяць на найлепшых умовах, якія магчымыя. Промакод зроблены, дае зніжку ў 10% на рыэлтарскія паслугі. Таму звяртайцеся, спасылка ёсць у апісанні, зроблена промакод лацініцай, каб вы запомнілі. Звяртайцеся, калі ласка. Вось, і па набыцці жытла, быццам бы мы там таксама ў розных... Апошнім часам выйшла новая статыстыка, якая паказвае, што беларусы на другім месцы. На другім месцы у Польшчы па набыцці кватэр і агулам нерухомасці. Так? Пры гэтым гаворка не толькі пра тыя нерухомасці, дзе патрэбны дазвол, бо гэта тычыцца, вядома, грунтаў, так? Ці, напрыклад, нават калі кватэра у памежнай зоне. Напрыклад, у Гдыні, ці Гданьску, там пас уздоўж мора, ён з'яўляецца памежнай зонай. Ці, напрыклад, калі у вось гэтага дома ёсць нейкая дарога супольная, то таксама так, трэба... Вось такія ёсць хатчыкі, так, але агулам 2700, здаецца, кватэр нерухомасцяў набылі беларусы цягам мінулага года, і мы ўстойліва, таксама быў, дарэчы, спадак, невялічкі год да года, але агулам мы таксама ўстойліва на другім месцы. Пры гэтым, што важна пазначыць яшчэ пра нерухомасці. Тут варта звярнуць увагу, што гэта не заўсёды пакупка у, напрыклад, іпатэку, у крэдыт. Вельмі часта гэта рэлакацыя капіталу. Нават калі пасядзець на беларускіх суполках, у тым жа Фейсбуку, то даволі часта можна сустрэць абмеркаванне пра тое, як беларусы, напрыклад, перавозяць ці пераводзяць грошы з Беларусі ў Польшчу пасля прадажы нерухомасці на радзіме. Так, канечне, далёка не ва ўсіх нас ёсць такая магчымасць, вядома. Але тыя людзі, у якіх яна ёсць, яны гэтым карыстаюцца, і гэта прамая інвестыцыя. Перавоз перавод часта сотен тысяч еўра, так, з Беларусі ў Польшчу. Выйгрывае на гэтым Польшча дакладна. Таму Pro Company, агенцтва нерухомасці, промакод зроблена 10% зніжкі. Купляйце беларускае. У Польшчы. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промакод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промакод зроблена 10 дае зніжку 10%. Сыркі пансерак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам зроблена сырок у падарунак. Палітыкаў паслухалі, лічбы зразумелі. Давай цяпер, што прапануюць галоўныя палітычныя сілы, якія стаяць за гэтымі палітыкамі. З каго пачнем? Ну, з каго? Там усе харашы. Давай з урада. Яны ж яшчэ ў 24-м годзе прапановвалі міграцыйную стратэгію. Так, ребяткі, у мяне такое адчуванне, што пра існаванне міграцыйнай стратэгіі забыўся ўжо і сам урад. Толькі Кірыл памятае. Так, памятаю пра гэты дакумент, сапраўды, толькі я. Бо нават калі вы ў гугле ўпішаце міграцыйныя стратэгіі, то апошнія навіны будуць з 24 год. Пры гэтым дакумент афіцыйны, і ён існуе. Я правяраў, ён сапраўды існуе. Гэта не моя выдумка. Гэта не тое, што мне там здаецца, нейкія галюцынацыі. Пастковідныя палітыкі ўвогуле нічога не робяць у тым, каб яго рэалізаваць. Бо, ён не ідэальны, гэты дакумент. Ён, на той момант, я памятаю, ён усім беларусам падаваўся даволі жорсткім. Але калі цяпер лагодны. Цяпер з перспектывы часу яго паглядзіш, то ён не той, каб жорсткі, ён даволі лагодны. Проста галоўнае прытрымлівацца яго. Што мы бачым з боку ўраду? Па-першае, яны ўжо год нараджаюць нейкі дакумент. Пры гэтым нараджаюць у муках. І пры гэтым ужо нават скончыліся інсайты. Апошняя навіна такая, што недзе там, магчыма, пад канец года. Але ведаючы, як яны працуюць, то мне паўстае пытанне, пад канец якога года. Ці гэта будзе 2030, магчыма, паглядзім. Прынамсі, пакуль нічога на гэты конт невядома. Я таксама 2-3 месяцы таму, калі мы апошні раз вярталіся за тэмай міграцыйнай стратэгіі, я казаў, што
розныя дзеянні і розныя прапановы таго ж урада яны ўкладваюцца ў гэтую міграцыйную стратэгію, укладваюцца ў яе логіку. Вось, пры гэтым абсалютна няма і не бачна, каб ён меў з'явіцца нейкі комплексны рацыянальны падыход да гэтага пытання, каб былі чоткія празрыстыя правілы, каб быў зразумелы агулам падыход дзяржавы да пытання інтэграцыі мігрантаў, так? Бо на дадзены момант усё выглядае так, што яны проста латаюць дзіры. Нехта там сказаў нешта там пра грамадзянства, грамадства гэта падхапіла, так, і яны давай актыўнічаць у сферы грамадства. Апублікавалі статыстыку, што нібыта больш злачынстваў з боку мігрантаў, сапраўды там на 1%, магчыма, больш. Ёсць нейкі ўзрост лёгкі, так. Усё адразу паніка, давай дэпартаваць усіх. Яны неяк так захоўваюцца. Пры гэтым няма ўвогуле нейкага такога падыходу, які б гарантаваў бы, па-першае, і бяспеку для палякаў, так, каб яны адчувалі сябе бяспечней, і нейкае зразуменне для мігрантаў, як увогуле і што ў гэтай краіне функцыянуе. Кажаш жа, што лібералы толькі рэагаваць могуць. Слухай, можа, гэта прастора для нашай прапановы? У сэнсе нам напісаць законапраект? Ну да. Вось, пішыце ў каментарах, што туды можна дадаць. Калі сярод нашых гледачоў ёсць канстытуцыяналісты і добрыя юрысты, то калі ласачка, можам стварыць ініцыятыўную групу, распрацуем. Дарэчы, ёсць жа грамадскі законапраект, ёсць такое. Трэба збіраць подпісы і падаваць у Сейм. Такая магчымасць ёсць. Чаму б не? А мы вас знаем. Ой, дзякуй вялікі. Здрасце. Дзякуй. Вось потым глядзіце новы адцінак. Вось так здараецца. Карацей. Магчыма, гэты чалавек таксама мог нешта напісаць, калі гэта вы праходзілі. Напішыце ў каментары таксама. Дык вось, проста калі польскі ўрад сам не піша, то можа, як гэта, калі гара не ідзе да Магамеда, то можа мы нешта напішам. Ну, гэта і жарт, і не жарт, калі шчыра. І жарт, не жарт, калі ёсць жадаючы, калі ласачка. Мы гатовы стаць тварам гэтага. Нашыя медыйныя магчымасці вашыя. Даволі рэгулярна паўстаюць нейкія ініцыятывы і людзі збіраюць подпісы. Дарэчы, вось нядаўна збіралі подпісы пад законам аб абмежаванні міграцыі. Да, я бачу, дарэчы, стоп-міграцыя рэгулярна збірае подпісы супраць нас з вамі, таму давайце, можа, неяк таксама арганізуемся. Давай пераходзім да больш спрытных палітыкаў. Што прапануе канфедэрацыя? Пра канфедэрацыю я ўжо сёння таксама крыху казаў. Канфедэрацыя даволі паслядоўная ў сваіх дзеяннях. Яны перадусім робяць націск на тое, што трэба абмежаваць міграцыю з краін культурна не блізкіх палякам. Дарэчы, у кожным амаль што выказванні яны гэта падкрэсліваюць. Іншая справа, што іхні электарат разумее гэта па-свойму і расцягвае гэта культурна не блізкія таксама і на украінцаў, беларусаў і на ўсіх навокал. У выніку гэты падыход глыбока ірацыянальны. У пытаннях жа, напрыклад, міграцыі з краін культурна бліжэйшых, тут гаворка, канешне, пра украінцаў і беларусаў. І Кшыштаф Босак, і Славімір Мэнцын у розных выказваннях прапанавалі, напрыклад, увесці ліміты. Гэта былі б, няма канкрэтыкі вось нейкай вельмі моцнай, але я думаю, што гэта выглядала б як у некаторых краінах свету, як, напрыклад, у той жа Канадзе ці у Аўстраліі, напрыклад, дзе ёсць вось праграмы міграцыйныя, і там на кожны год напісваецца ліміт, так, і людзі, якія падаюць заяўкі, яны збіраюць балы, так званыя, так, і вось па такім конкурсе трапляюць у краіну. Сістэма, дарэчы, даволі працуючая, вось яна проста даволі жорсткая. Гэта значна больш жорсткі падыход, аніжэлі ёсць у дадзены момант. Адзінае, што ў комплексе з гэтым звычайна ідзе тое, што чалавек даволі хутка можа атрымаць грамадзянства. Калі не памыляюсь, у Канадзе там цягам некалькіх гадоў, там ці 4 ці 5 гадоў чалавек атрымлівае грамадзянства, тое самае ў Аўстраліі. Але пры гэтым патрапіць у краіну першапачаткова нашмат складаней. З канфедэрацыяй больш-менш зразумела. ПІС, давай яшчэ раз пра іх вось гэтае ваганне. Твои любімкі, давай. Я сёння перачытаў яшчэ раз узасадненне
да іхняй прапановы ў зменах аб законе аб грамадзянстве. Па-першае, увогуле пачну з таго, што чарговы раз падкрэслю, што іхняя прапанова яна абсалютна контрпрадуктыўная, яна базуецца на хлусне. Сам просто казус о тым, што яны увесь час паўтараюць пра тое, што польскае грамадзянства можна атрымаць за 3 гады, ён увогуле разбурае ўсё дальнейшае гэта ўзаsadненне і робіць яго бессэнсоўным. Бо першародны грэх ён на самом пачатку. Але калі мы прымкнем вочы на першародны грэх і перайдзем далей, то яны там, канешне, пішуць, што па-першае, канешне ж, іншаземцы робяць злачынствы, дзейснююць, так, не вучаць мову, і пры гэтым, што нібыта страж гранічна б'е алярм, што што страж граніцы звяртала ўвага, што ловяць людзей, якія нібыта грамадзяне не ведаюць польскай мовы. Гэта тое, што мяне бамбіла. Гэта ж таксама хлусня, проста поўная. Але што мне спадабалася і што да нашай тэмы сённяшняй, што на іхнюю думку, калі чалавек будзе чакаць магчымасць падацца на грамадзянства не 8 гадоў, а 18, то гэта прывядзе да таго, што чалавек будзе больш ахвоча купляць нерухомасці ў Польшчы і больш ахвоча закладаць фірмы, як это сказаць, ствараць свае бізнесы. І я не ведаю, хто гэта пісаў, але у чалавека нейкія праблемы з прычынна-наступственнай сувяззю. Бо калі ў чалавека няма гэтай базы, што ў чалавека ўсё нармальна з дакументамі, няма ўпэўненасці ў заўтрашнім дні, што яго з гэтай краіны не выдаляць, што ён можа адчуваць сябе тут як дома, то чалавек не будзе тут купляць кватэру, ён не будзе тут заснаваць сваю фірму і не будзе ўкладвацца ў гэтую краіну. Ён будзе тут жыць як временщик, ёсць такое слово. Як часовы пабытчанін. Спісам зразумела. Яны быццам бы ў пошуках сябе. Спачатку прычым случайна кажа, што працоўныя мігранты нам патрэбныя, потым кажа, што чакайце на грамадзянства 18 гадоў. Яны самі сабе супярэчаць. Пры гэтым, Чарнак прагаварыўся ў гэтым сваім выказванні, калі ён сказаў, што бізнес сам павінен вырашаць. Я шмат разоў паўтараў, што сярод пісу шмат прагматыкаў. Там вельмі шмат людзей, якія звязаныя з бізнесовымі коламі. Польскія фірмы, польскі бізнес выдатнейшы разумее сітуацыю, у якой знаходзіцца Польшча, у тым, што вельмі моцна старэе насельніцтва, усё цяжэй і цяжэй з працоўнымі рукамі. Скажем так, няма дурных, хочу сказаць. Большасць палітыкаў права і справядлівасці дакладна ўсё выдатнейша разумеюць. І паўтаруся яшчэ раз, што тое, што яны кажуць цяпер, і тое, што можа быць у выніку, калі б яны, напрыклад, вярнуліся да ўлады, гэта дзве розныя рэчы. У дадзены момант гэта перадвыбарчая кампанія, яны змагаюцца з 2 канфедэрацыямі. Па выніках даследаванняў канфедэрацыя і канфедэрацыя Гжэгаша Брауна разам маюць ужо больш адсоткаў, аніжэлі права і справядлівасць. І гэта ўжо проста неверагодна складаная сітуацыя для партыі Ярослава Качынскага. Але калі б яны прыйшлі да ўлады, хаця да гэта, канечне, ёсць таксама вельмі шмат пытанняў, бо я не асабліва веру ва ўстойлівасць такой кааліцыі, бо канфедэрацыя, дарэчы, у сувязі з тым, што яны хацелі б абмежаваць міграцыю, яны патрабуюць, нехта ўжо з іх там дзеячаў казаў, што яны патрабавалі проста жалезна мець міністра ўнутраных спраў. А Ярослав Качынскі ў жыцці не аддасць міністрства ўнутраных спраў. Карацей, калі рэптам правыя вернуцца да ўлады, будзе вельмі цікава. Давай падагульнім. Чаго мы хочам чакаць ад урада польскага? І чаго чакаць на самой справе? Чаго б я чакаў ад ураду перадусім? Па-першае, прачытаць міграцыйную стратэгію. Змухнуць пыл, прачытаць яе, паверыць у яе. Магчыма, зрабіць нейкія карэкты і нарэшце заняцца працай і заняцца легіслацыйнай працай перадусім. То бок стварыць празрыстыя, зразумелыя для ўсіх
комплексныя меры, якія б дазволілі, па-першае, польскаму грамадству супакоіцца і ведаць і разумець, што мігранты тут жывуць на нейкіх акресленых прынцыпах, так, правілах, інтэгруюцца з польскім грамадствам і гэтак далей. Таксама гэта было б неверагодна карысна для дзяржавы, якая мела проста лепшы кантроль над усім гэтым, так? І яно б было карысным для нас з вамі, для мігрантаў агулам, які жывуць у Польшчы. Бо кожны з нас, мяне, максимум, гэта ўжо не так тычыцца, але шматлікіх людзей, якія нас глядзяць, гэта дакладна тычыцца. Каб людзі мелі ўпэўненасць, што калі яны будуць захоўвацца так і так, рабіць тое і тое, то праз, не ведаю, 8, 9 ці 10 гадоў у іх будзе магчымасць падацца на польскае грамадзянства на акресленых умовах, так, якія ўжо будуць у дадзены момант зразумелымі. У беларусаў жа таксама ёсць вельмі асаблівая сітуацыя, бо у беларусаў няма дакументаў. У беларусаў няма пашпартоў, так, і тыя самыя змены, напрыклад, з дакументам падарожжа, так, яны проста павінны адбыцца ўжо. Гэтая справа цягнецца ўжо некалькі гадоў і канца насамрэч не бачна. Я асабіста ведаю людзей, прывітанне нашаму гледачу, якога гэта тычыцца, што людзі могуць нават пачаць страчваць працу праз тое, што ў іх няма беларускага пашпарта, ёсць дакумент падарожжа, які немагчыма мець увесь час. Так ці інакш адбываецца такі гап, так, перапыначак. Ён у цябе скончваецца, і толькі ў той момант ты можа спадацца. То бок, як мінімум трэба падоўжыць тэрмін, не 1 год, а хаця б 2, 3 было б найлепш увогуле, так? І каб можна было падацца загадзя. Гэта б шмат чым дапамагло. Бо я уяўляю сабе, проста, калі б увялі такія драконаўскія змены, і грамадзянства трэба было б чакаць 18 гадоў, уяўляю сабе 18 гадоў рабіць штогод дакумент падарожжа. Давай да аферы з касцёлам. Так, што яшчэ адна цікавая рэч, навесці парадак. Это мой першы быў бы заклік. Я недавно чытаў пра такую аферу. Карацей, у Польшчы ёсць такое паняцце, як звёнзак вызнанёвы. Карацей, царква. Можна зарэгістраваць нейкую там царкву, калі цябе зарэгіструюць, калі ты спэўніш вымогі, так, то бок адпавядаеш патрабаванням, крытэрыям, так, то цябе могуць зарэгістраваць. Здаецца, у Польшчы некалькі соцень зарэгістраваных такіх звёнзкаў вызнанёвых. Што з гэтым звязана? З гэтым звязаны льготы. Пры гэтым даволі вялікія льготы. Гэта і льготы падатковыя, і льготы складковыя, то бок на ЗУСы розныя і гэтак далей. І, карацей, нейкія, скажем так, ушлыя людзі зарэгістравалі царкву ў Польшчы. Я ўжо не памятаю, як яна называлася, але, карацей, ад гэтай царквы ў Польшчу прыязджалі місіянеры-святары. Пры гэтым у них быў дазвол у сувязі з тым, што яны зарэгістраваная царква, быў дазвол на місіянерскую дзейнасць. Яны маглі таксама, напрыклад, і займацца нейкай там працоўнай дзейнасцю, яны атрымлівалі вынаграджэнне, так, то бок грошы ад гэтай царквы за сваё місіянерства. Пры гэтым ім яны не мусілі плаціць складак ЗУС. Складкі ЗУС за іх у гэтым выпадку плаціць фондуш касцельны. То бок мы з вамі усе падатнікі ў польскай дзяржаве скідваемся на гэта. Прокуратура зрабіла праверку. Аказалася, што спадары-місіянеры займаліся упакоўкай прадуктаў харчавання на нейкім складзе. Усе гэтыя місіянеры пахадзілі з Калумбіі. То бок фактычна пад выглядам нейкай царквы, так, нехта прывозіў у Польшчу мігрантаў, якія за капейкі насамрэч працавалі на нейкім там складзе ў Польшчы. І такія выпадкі, яны не адзіночныя, пра нешта такое чутна ўвесь час. Зрабіць больш парадку, лепшы падыход, магчыма, крыху больш жорсткі, але зразумелы і празрысты, гэта галоўнае. Больш парадку у гэтых справах і комплексны падыход. Я бы гэта буду паўтараць проста заўсёды. І апошнія 2 пункты. Гэта перастаць ствараць такую атмасферу варожасці вакол мігрантаў, што мы нейкія
пагроза, мы нейкія не такія, мы там то забіраем працу, то наадварот не працуем, і гэта таксама дрэнна, і што забіраем працу дрэнна. Ну, то бок, проста трактаваць нас, ставіцца як да нармальных людзей. Трэба працаваць з уласным грамадствам, тлумачыць людзям, што мігранты таксама людзі, гэта па-першае, а таксама плацяць падаткі, пры гэтым немаленькія падаткі. Абсалютнейшая большасць мігрантаў прафесійна актыўныя людзі, гэта людзі, які таксама прыносяць карысць польскай дзяржаве. Ось, і гэта абсалютнейшая неправда, што мігранты, ці то украінцы, ці беларусы, ці іншыя, яны ўсе там нейкія злачынцы, сядзяць на нейкіх там пасобях і гэтак далей. Гэта не пацвярджаецца ні нейкай статыстыкай, ні тым, што мы проста бачым вакол нас. Дарэчы, вось нашыя пытанкі, якія мы робім на вуліцах Варшавы, яны таксама паказваюць, што вось людзі, якія мелі дачынення з беларусамі, напрыклад, то яны распавядаюць клёвыя рэчы насамрэч, так? Ось, дастаткова пазнаёміцца. Ось, пры гэтым ім менш будзе ў грамадстве варожасці, і менш будзе вось гэтай нехэнчы, так, штучна накручанай насамрэч, тым лепш мігранты будуць інтэгравацца ў польскае грамадства, бо мігрантаў будзе проста больш знаёмых палякаў, у іх будзе больш магчымасцяў знайсці працу, напрыклад, у польскай фірме. Бо я, напрыклад, з'яўляюся вялікім непрыхільнікам таго, каб мігранты працавалі для сваіх. Бо я, на прыкладзе тых жа палякаў за мяжой, ведаю, што часта гэта прыводзіць да даволі прыкрых рэчаў, бо людзей проста выкарыстоўваюць такім чынам. Ну, карацей, трэба інтэгравацца на ўсіх узроўнях. Па І каб поўнай. дзяржава ў гэтым, як мінімум, не перашкаджала. А лепш, каб дапамагала. Так. Гэта быў новы выпуск падкаста «Зроблена ў Польшчы». Глядзіце нас, падтрымлівайце, калі ласка, донатамі. Прыходзьце на нашыя канцэрты раз на месяц. Вось паставце сабе напаміналку, што раз на месяц хадзіце на «Зроблена ў Польшчы». І цісніце падабайкі, пішыце каментары, распавядайце нас пра нас, распавядайце пра нас сябрам і сяброўкам. І да сустрэчы. І, дарэчы, пра Кракаў. І пра Кракаў. Так, сябры, акрамя таго, што мы 9 траўня сустрэнемся з вамі ў цэнтры Варшавы, як заўсёды, то 10 траўня на наступны дзень мы будзем з гастролямі ў слаўным горадзе Кракаве, ось у гістарычнай сталіцы польскай дзяржавы. Таму Кракаў, рыхтуйся і, калі ласка, прыходзьце. Будзе цікава, будзем вельмі рады і зноўку з вамі сустрэцца. Да сустрэчы, да пабачэння. А калі вы зайдзеце ў Варшаве 10 траўня, то прыходзьце ў музей Полін на беларускамоўную экскурсію па часовай выставе. Вось, бясплатна, толькі трэба зарэгістравацца па спасылцы ў апісанні, адправіць на пошту мэйл. Будзе крута.